Ну што ж, Эбі, пака-пака. Дарэчы, па зніжкам мне таксама ўдалося ўхапіць Дженніфаер усяго за $12. Толькі ўявіце, 12 баксаў. І о божа мой, зараз лагуна з гэтай жа калекцыі прадаецца па зніжцы ўсяго за $16. Па першых уражаннях маю коробку ніхто не пагрыз. Яна прыйшла ў ідэальным стане, і ўжо з першага погляду адчуваецца, што гэтая лялька ўсё ж такі каштуе значна даражэй за мінулую Эбі. На арце показаны лагуна, Дженніфаер і Дракулаўра. Яны выглядаюць проста цудоўна, ярка, сочна і вельмі крута. Гэтая калекцыя лялек, на мой погляд, атрымалася проста выдатна. Мне вельмі падабаецца іх агульная стылістыка і ўвага да дэталяў. І дарэчы, Дракулаўра таксама была на зніжцы, але цяпер яна ўжо прадаецца па поўным кошце. Так што калі вы былі бы падпісаны на мой тэлеграм-канал, то загадзя ведалі б пра гэтыя зніжкі і маглі бы набыць гэту ляльку амаль за паўцаны. Таму думайце самі, але я б на вашым месцы ўсё ж такі падпісалася. А тут я зноў пры дапамозе гэтага цудоўнага нажа спрабую адкрыць коробку. Праз 5 хвілін мне ўсё ж такі ўдаецца адкрыць гэтую коробку, і вось толькі паглядзіце, як прыгожа выглядае гэтая упакоўка. Ну проста геній прыдумаў такі дызайн, сапраўдны геній. Ну што ж, час вызваляць нашу прыгажуню з палону пластыкавых мацаванняў. Дарэчы, менавіта гэты момант я люблю больш за ўсё. Проста сядзець, акуратна пераразаць усе мацаванні і атрымліваць асалоду ад працэсу. Сапраўдная тэрапія. Лялечка ўжо на свабодзе, і ўзяўшы яе ў рукі, я адразу зразумела, што проста закахалася ў яе. Гэта шикарны дызайн, залатыя ногі, залатыя рукі, усё гэта выглядае проста фантастычна. Сапраўды вельмі прыгожая лялька. Ну што ж, прыступаем да распакоўкі яе аксесуару. Дарэчы, ўсё таксама зроблена вельмі шикарна. Кожны аксесуар асобна запакаваны ў пакетик, што мне вельмі падабаецца. Першае, што я дастаю, гэта сумачка ў выглядзе лодкі дракона. Далей ідзе пара бірузовых басаножак. На наступным пакетику нас чакаў складны веер. Таксама вешалкі для адзення і сонцахоўныя акуляры. Таксама нас чакаў вельмі прыгожы белы гарсет, трымальнікі для ключоў, якімі мы адкрывалі вялікую скрыню, а таксама пара маленькіх сумачак. Таксама, магчыма, мяне цяпер закідаюць камнямі, але я лічу, што гэта проста жахлівая сумка для гэтай лялькі. Унутры гэтай сумкі таксама быў залаты пояс. Далей мы адкрываем фіялетавы чамадан, які выглядае проста шикарна. Мне здаецца, што ў маёй калекцыі побач з гэтай лялькай ён будзе выглядаць проста чароўна. Вельмі стыльны і прыгожы аксесуар. Так, унутры чамадана мы можам убачыць стыльную сінюю спадніцу з вельмі прыгожымі азіяцкімі ўзорамі. Таксама тут ёсць вельмі прыгожая стыльная накідка-кардыган, бандана і прыгожыя зялёныя басаножкі на высокай шнуроўцы. Усё гэта выглядае вельмі ярка і цудоўна дапаўняе образ лялькі. Бірузовыя басаножкі выглядаюць проста шикарна. Яны мне чамусь вельмі нагадваюць азіяцкія карціны, дзе часта малююць дэкаратыўныя воблакі, і менавіта такія асацыяцыі ў мяне ўзнікаюць, калі я на них гляджу. Таксама асноўныя басаножкі на высокай шнуроўцы выглядаюць проста ўзрушальна. Асабліва мне падабаецца абцас, на ім адлюстраваны львы-ахоўнікі. У азіяцкай культуры гэта вельмі моцны і сімвалічны вобраз, які звязаны з аховай, уладай і дабрабытам. І што асабліва цікава, такія статуі традыцыйна ўстанаўліваюць толькі парай, бо яны сімвалізуюць адзінства двух энергій, інь і янь. Таму мне здаецца вельмі сімвалічна, што тут мы бачым менавіта пару абутку. На мой погляд, гэта неверагодна крутая дэталь. А яшчэ я хацела паказаць вам, як выглядаюць бірузовыя басаножкі на ножцы лялькі ў параўнанні з асноўнымі басаножкамі на высокай